У Беларусі 21 гадзіна. Распачынаем аб'ектыў, агляд найважнейшых навінаў Беларусі і замежжа. Для вас працуе Юлія Лабанова. Добрый вечер. Смерць ад COVID-19. Першы вядомы выпадак у Беларусі. Але ці апошні? Паводле Лукашэнкі, коронавирус хутка пойдзе на спад. Мы сейчас, это мои ощущения, исходя из анализа, цифрового анализа заболеваемости, мы находимся на пике. Я учительница, а школу нашу не закрывают на карантин. То есть власти дают скупую информацию, мы не верим им. Многие просто говорят, люди мрут как мухи. Сарафанная радыё наўзамен нерэгулярнага інфармавання. Кошт маўчання ўладаў пра COVID-19. Заставайцеся дома. Як перажываюць коронавірус у свеце. Рост колькасці хворых, што будуць патрабаваць нашай дапамогі, толькі пачынаецца. Выпадак актора Коласаўскага тэатру Віктара Дашкевіча пракаментаваў Александр Лукашенко. Маўляў, з сталага веку чалавек вінаваты сам, што не застаўся ўдома. Афіцыйнага каранціну ў Беларусі няма, а Міністэрства аховы здароўя фактычна перастала падаваць новыя звесткі пра лік захварэлых у нашай краіне. Анастасія Русецкая працягне. У Беларусі пандэмія COVID-19 забрала жыцці 2 чалавек. Адной з ахвяраў стаўся актор Віцебскага тэатру імя Якуба Коласа Віктар Дашкевіч. Ён памёр ад наступстваў заражэння коронавірусам. Правільны дыягназ 75-гадоваму Дашкевічу паставілі не адразу. У рэанімацыі ў Віцебску на апараце штучнай вентыляцыі лёгкіх ён быў 6 дзён. Смерць актора пракаментаваў кіраўнік Беларусі. Вот мы подозреваем, что в Витебске этот актер умер, и у него также был к тому, что у него пневмония там и прочее, еще и этот вирус. Ну, мы же просили. Ну, ему завтра 80 лет будет. Чего ты ходишь по этой улице, а тем более работаешь? Рэпетыцыі ў Коласаўскім тэатры працягваюцца. Петыцыя з патрабаваннем тэрміновага каранціну ў беларускіх тэатрах з'явілася на інтэрнэт-платформе «Зручны горад». Аўтары асцерагаюцца, што смерць віцебскага актора можа аказацца не адзінкавай. Працягваючы працу ў штатным рэжыме, нават з улікам прынятых захадаў прафілактыкі, мы ставім пад пагрозу здароўя і жыццё гледачоў, працаўнікаў тэатру, іхных родных ды блізкіх. Мы лічым гэта недапушчальным. Другая ахвяра пандэміі COVID-19 у нашай краіне Александра Чэпік з Віцебску. 73-гадовая жанчына памерла напярэдадні. У яе быў станоўчы вынік тэсту на коронавірус. Інфармацыя з Белсатам падзялілася дачка памерлай Наталья. Наши власти врут, вы должны писать правду. Развилась пневмония, и потом уже она дышала первоначально, а потом перестала дышать. То есть ей подключили вот этот аппарат искусственного. Я говорю, подлый коронавирус. Она еще должна была жить. Праз тое, што ўлады замоўчваюць рэальную сітуацыю пра распаўсюд коронавіруса, людзі жывяцца чуткамі. Я слышал информацию, что сегодня за ночь, допустим, в железнодорожной поликлинике, вернее больнице, умер не один человек. Насколько верна информация, я не знаю, то есть, может, как бы слухи, сплетни. А вообще, у меня есть знакомые, говорили, что не один десяток за последнюю неделю уже умер. Но не конкретно коронавирус, как просто инфекционное заболевание. Тым часам на 2-тыднёвы карантин адправілі дактароў капыльскай больніцы. Жыць яны будуць на працы. Пра гэта выданню «Наша Ніва» паведаміў галоўны доктар установы Сергей Пацяйковіч. У нядзелю медыкі прыязджалі спраўдзіць здароўе жыхароў новых доктаравічаў і вуглоў. Распаўсюд коронавірусу ў Беларусі, на думку Александра Лукашэнкі, на піку. Мы сейчас, это мои ощущения, исходя из анализа, цифрового анализа заболеваемости, мы находимся на пике. Я уже молю Бога, чтобы до Пасхи этот пик ушел вниз. Гарадзенскі медык Александр Лобан кажа, што адчуванне Лукашэнкі і рэальнасць навуковыя звесткі і досвед іншых краінаў – гэта розныя рэчы. Зразумець можна толькі тады, калі гэты пік будзе пройдзены і лічбы захворвання, штодзённыя лічбы будуць памяншацца. Тым часам айчыннае Міністэрства аховы здароўя толькі пад канец свайго працоўнага дня падзялілася інфармацыяй пра эпідэміялагічную сітуацыю ў краіне. Гаворыцца пра адзін смяротны выпадак. Лічбы новых інфікаваных коронавірусам не паведамляюць. Кажуць толькі пра 11 асобаў, якія паступілі ў медычныя установы з падазрэннем на коронавірусную інфекцыю. Анастасія Русецкая, Белсат.
Беларусы атрымліваюць недастатковую інфармацыі пра каронавірус, і таму трэба зрабіць яшчэ адзін дзяржаўны сайт з аператыўнай інфармацыі. Пра гэта па выніках паседжання адмысловай камісіі ў палаце прадстаўнікоў паведаміў дэпутат Геннадзь Давыцька, які раней узначальваў дзяржаўнае беларускае тэлебачанне. Дык чаму ж не стае звестак пра COVID-19 у Беларусі, якія наступствы ад гэтага маем? Ярослаў Сцешык. Пакуль дзяржаўныя СМІ маўчалі і чакалі загаду зверху, у Віцебску, як самым пацярпелым ад ковіда абласным цэнтры, шуткі пладзіліся як мікраарганізмы. І што на выездах з гораду стаяць патрулі, і што міжгароднія аўтобусы і маршруткі забаранілі, і ў цягнікі нібыта без масак не пускаюць. Гэтая інфармацыя не пацвердзілася, але атмасфера недаверу да ўладаў паступова згушчаецца. Все скрывается, ходят шутки, не знаю, шутки, не шутки, все скрывается. Я учительница, а школу нашу не закрывают на карантин. То есть власти дают скупую информацию, мы не верим им. Слухов очень много, очень разных, много страшных. Многие просто говорят, люди мрут как мухи. Не знаю, насколько все это правда. Как говорится, береженого Бог бережет. Шуткі пра дзясяткі смерцяў ад пнеўманіі, выкліканай віруснымі інфекцыямі, разыходзіліся па Віцебску з пятніцы да панядзелка, пакуль Міністэрства аховы здароўя не паведамляла ўвогуле нічога. Грамадзяне маюць права на поўную, праўдзівую і своечасовую інфармацыю ва ўмовах пандэміі каронавіруса. Перакананыя дэпутаты палаты прадстаўнікоў, якія сёння сабраліся на паседжанні камісіі па правах чалавека і СМІ. І запрасілі на сустрэчу толькі дзяржаўнае агенцтва «Белта», а журналістам незалежнай інфармацыйнай кампаніі «Белапан» кіраўнік камісіі заявіў пра недавер і адмовіў у акрэдытацыі. Сустрэча не носіць закрытага або таемнага характару, але мне хацелася б без вашага інфармагентства, бо я не стаўлюся да вас як да аб'ектыўных вяшчальнікаў. Я шмат разоў чытаў нейкія дзіўныя публікацыі ў вас, вы яўна не зацікаўленыя ў дзяржаве. Як пазней заявіў Давыцька, дэпутаты заклапочаныя, што грамадзяне страцяць давер да інфармацыі дзяржаўных органаў аб каронавірусе. Калі людзям недастаткова інфармацыі, яны пачынаюць шукаць гэтую інфармацыю абы-дзе. Калі галодная жывёліна не знаходзіць корму там, дзе яе корміць, яна можа бадзяцца і па сметніках. Таксама экс-кіраўнік БТ пракаментаваў выказванні Александра Лукашэнкі пра лячэнне каронавіруса трактарам, гарэлкай і хакеем. Маўляў, гэта быў такі жарт і прапаганда здаровага ладу жыцця. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. Это холодильник. Это самое лучшее здоровье. Не варта чакаць адэкватных дзеянняў ад такой вертыкалі ўлады ў часы крызісу, мяркуе палітолог Павел Усаў. Тут усю сістэму трэба мяняць. Лукашенко 25 гадоў перакройваў краіну пад сябе, выбіваў з людзей імкненне да свабоды і дух незалежнасці. Ён выбіваў дух грамадзянскасці, пазбавіў людзей не толькі права на выбар, але права на праўду. Цяпер простыя грамадзяне хварэюць і паміраюць у страху і маўчанні, а большасць знаходзіцца ў неведанні. Дзяржаўная сістэма ў Беларусі не ўмее працаваць са звесткамі пра пандэмію іначай, чым прызвычаілася працаваць штодня, мяркуе палітолог Вольга Харламова. Лічыцца, што навошта грамадзянам ведаць лішнюю інфармацыю. Мы даем толькі тую інфармацыю, якую лічым патрэбнай, толькі тым сродкам інфармацыі, якія пададуць гэтую інфармацыю ў патрэбных аспектах. Лепшая абарона ад фэйкаў і панікі, праўдзівая і своечасовая інфармацыя. Такую заяву да Міністэрства аховы здароўя апублікавала напярэдадні Беларуская асацыяцыя журналістаў. Нашыя калегі звяртаюць увагу, што прэс-служба міністэрства проста не паднімае тэлефон, а атрымаць інфармацыю на ўзроўні вобласці, гораду і раёну часам немагчыма. Ярослаў Сцешык, Белсат. Сёння ўжо больш за 800 тысяч інфікаваных ва ўсім свеце. У ратунку ад COVID-19 улады краінаў працягваюць узмацняць абмежавальныя захады. Уласнікі фірмаў шукаюць больш бяспечныя шляхі працы, каб не страціць бізнесу. Падрабязней пра сітуацыю ў свеце Ігор Кулей. Stay home. Заставайцеся ў дома. Будзе хіба папулярным заклікам вясны 2020 ва ўсім свеце. Сацыяльныя чэлленджы ў соцсетках і відовішчныя акцыі, як гэтая на пірамідзе Хеопса ў Егіпце, нагадваюць людзям аб адказных паводзінах падчас глобальнай эпідэміі. Мы не звяртаемся да нейкай краіны, мы прамаўляем да ўсяго свету. Заставайцеся ў бяспецы, заставайцеся ў дома. У амаль 100 мільённым Егіпце зарэгістравана 656 выпадкаў COVID-19. 41 асоба памерла. Найбольш цярпіць
ёсць турыстычная галіна, у якой заняты ледзь не кожны 10-ы працаздольны жыхар краіны. Але падобная сітуацыя назіраецца паўсюдна, і Паўночная Афрыка не выключэнне. Дагэтуль людныя мараканскія рынкі цяпер абсалютна пустыя. Ніхто не быў падрыхтаваны да таго, што крамы закрыюцца, а эканоміка спыніцца. Найгоршая статыстыка цяпер назіраецца ў Злучаных Штатах. Колькасць захварэлых ужо 5 дзён запар расце на 20 тысячаў чалавек на сотні. Агулам 164 тысячы выпадкаў. У Нью-Йорку з-за нястачы месца ў шпіталях улады гораду развярнулі палявыя намётавыя шпіталі ў цэнтральным парку на Манхэттане. Я мяркую, што прынамсі палова жыхароў Нью-Йорку захварэе на гэтую хваробу. Зноў жа мы бачым, што 80% выпадкаў на шчасце працякаюць памяркоўна. Людзі хутка аднаўляюцца, але цяпер мы бачым гэта жудаснае павелічэнне колькасці смерцяў. Закрываюцца нехарчовыя крамы, гандлёвыя ды забаўляльныя цэнтры. Каб не падвяргаць сваіх кліентаў ды сябе рызыцы, уласнікі адной з вінных крамаў у штаце Мэриленд прыдумалі перадаваць віно пакупнікам праз адмыслова навучанага сабаку. Усмешка на твары чалавека ў такі час – вось галоўная справа. У еўрапейскіх краінах прымаюць новыя абмежаванні. Улады Чарнагорыі ўвялі каменданцкую гадзіну. На вуліцы нельга выходзіць паміж 19 вечара і 5 ранку ў працоўныя дні і ад 13 да 5 раніцы ў выходныя. У Польшчы закрываюцца публічныя месцы адпачынку, пляжы, паркі ды бульвары. У ранішнія гадзіны аптэкі будуць працаваць толькі для людзей старэйшых за 65 гадоў. Усе, хто вяртаецца з-за мяжы, мае застацца на 14-дзённым каранціне. Цяпер асобна ад сям'і. Мы не пасярод эпідэміі. Гэта не пачатак канца, гэта нават не канец пачатку. Рост колькасці хворых, што будуць патрабаваць нашай дапамогі, толькі пачынаецца. У найбольш дагэтуль пацярпелай ад каранавіруса еўрапейскай краіне Італіі сітуацыя паволі стабілізуецца. Ужо 2 дні колькасць новых заражаных памяншаецца на 15-20% на дзень, а 95% інфікаваных маюць лёгкую форму хваробы. Сёння апоўдні шмат у якіх апусцелых гарадах хвілінай маўчання мясцовыя ўлады ушанавалі памяць 11,5 тысяч ахвяраў эпідэміі. На раніцу аўторка ў свеце афіцыйна адзначана больш за 500 000 інфікаваных каранавірусам. 30 тысячаў застаюцца ў цяжкім ці крытычным стане. Але расце і колькасць тых, хто вылікаваўся. Толькі учора іх лік павялічыўся на 20 тысячаў чалавек, давёўшы колькасць перахварэлых са шчаслівым фіналам да 172 тысячаў асобаў. Ігор Кулей, Белсат. Вярнуцца на радзіму, незважаючы на закрытыя кардоны. Міністэрства замежных справаў усцяж спрабуе дапамагчы беларускім грамадзянам, якія часова застаюцца за мяжой. Гэтак у 3 маскоўскіх аэрапортах на сёння прынамсі 16 нашых суайчыннікаў. Нагадаю, авіязлучэнне Расія спыніла яшчэ 27 сакавіка, учора цалкам закрыла свае межы праз каронавірус. А вось беларусам, якія знаходзяцца на тэрыторыі нашых заходніх суседзяў, пашчасціла больш. 31 сакавіка і 2 красавіка з польскага Гданьску яны змогуць выехаць адмысловымі аўтобуснымі рэйсамі. Сёння па маршруце Гданьск, Варшава, Горадня, Берасце, Баранавіч і Менск, а паслязаўтра Гданьск, Беласток, Ліда, Менск. Пры гэтым, нагадваюць у амбасадзе Беларусі ў Польшчы, усе прыбылыя дадому будуць абавязаныя пайсці на 14-дзённы хатні каранцін ад дня прыезду. Правесці поўнае расследаванне і зберагчы дзяцей з гэткімі патрабаваннямі да кіраўніцтва дэпартаменту выканання пакаранняў звярнуліся маці асуджаных паводле наркатычных артыкулаў. Нагодаю для звароту сталася нядаўняя смерць аднаго са зняволеных у штрафным изолятары Аршанской выпраўленчай колонии номер 8. Сегодня мы собрались здесь, чтобы почтить память убиенного в ИК-8 города Орши Дмитрия, который якобы был убит. Сейчас ведется следствие, и поэтому мы выражаем свои соболезнования глубокие со всех городов нашей республики, его родным и близким. Наше требование провести расследование по убийству, так как все наши дети находятся там, и ни один из них не застрахован от этого случая, и с каждым может точно такая ситуация произойти. Поэтому надо, чтобы это дело расследовали в полном объеме. Были приглашены независимые эксперты в этом деле, чтобы сделали нормальное заключение, были все наказаны, виновные в этом деле.
27гадовага Дмітрия Сёмчыка знайшлі павешаным на ўласнай робе 25 сакавіка. Аднак ягонай маці пра гэта паведамілі толькі праз 2 дні. Жанчына распавяла журналістам, што ў ейнага сына былі шматлікія гематомы, зламаныя рукі ды пальцы. Адміністрацыя калоніі факты пабою катэгарычна знепраўджвае. Акрамя поўнага расследавання смерці Дмітрия Сёмчыка, маці асуджаных запатрабавалі таксама прынамсі на час каранціну вызваліць або перавесці пад хатні арышт вязняў, каб не падвяргаць дадатковай небяспецы ад каранавіруса. Першую віцебскую смерць ад каранавіруса забрала жыццё Віктара Дашкевіча, заслужанага артыста Беларусі. Падчас пандэміі культурніцкія установы афіцыйна працягваюць працаваць. Аднак якія захады робяць тэатры самастойна? Пра альтэрнатывы жывым сустрэчам Александра Дорская. Заставацца дома і самаізалявацца, наколькі дазваляюць умовы. Гэты заклік сёння стаў бадай самы актуальны. Насустрач народнаму каранціну ідуць уладальнікі рэстаранаў і клубаў, арганізатары канцэртаў. Гарадзенскі цэнтр эпідэміялогіі сёння абмежаваў дзейнасць забаўляльных кропак, але частка клубы «База» і «Галактыка» зачыніліся яшчэ раней. Команда «Клуб База» прыняла рашэнне прыпыніць працу. Мы развітваемся, каб не рызыкаваць здароўем гасцей і супрацоўнікаў. Смерць актора Віктара Дашкевіча – сумны знак бяды. Віцебскі тэатр, дзе данядаўна працаваў Дашкевіч, ад сёння на адпачынку. У сталіцы не працуе цырк, а тэатры ў Берасці, Магілёве і Менску адмянілі дзіцячыя спектаклі. Дарослыя ж спектаклі ідуць без зменаў. Творцы склалі петыцыю да Міністэрства культуры аб закрыцці тэатраў. Мы бачым, што на такія даволі аншлагавыя спектаклі, якія звычайна прыходзяць пры поўных залах, у нас прадаюцца па 20, па 30 квіткоў. Ну, гэта бяда для любога тэатра. Вось мы стараемся захоўваць свайго гледача, мы стараемся не адмяняць спектаклі. Але ад нас мала што залежыць. Мы не ведаем, якая будзе сітуацыя, напрыклад, заўтра. Альтэрнатывай для выйсця ў тэатр можа стаць онлайн-фестываль дакументальнага кіно «Беларусь Докс». Ад 7 да 13 красавіка на сайце фэсту можна паглядзець самае новае нацыянальнае кіно, ды нават аддаць голас за найлепшае. Гэта фільмы не тэлевізійнага фармату і тым больш не для ратацыі ў кінатэатрах. Але я лічу, што беларуская дакументалістыка можа стаць сапраўднай культурнай візітоўкай Беларусі. З гэтай прычыны 4 гады таму і ўзнік онлайн-фестываль «Беларусь Докс». Творцам не проста так. Для Юрыя Тимофеева «Беларусь Докс» стане нацыянальнай прэм'ерай. Фільм «Фальклор і жыццё» – спроба аналізу эратычных элементаў у абрадавасці. Быў дагэтуль толькі на фестывалях. Таму Юрый разлічваў на кантакт з беларускім гледачом і жывую рэакцыю, якой, аднак, давядзецца пачакаць. Ну, как бы заявлено, что это первый белорусский эротический фильм, но на самом деле фильм немножко не о том. Герои фильма – обычные люди со своими обрядами, традициями, которые затрагивают тему плодородия и, соответственно, эротизма. За перамогу пазмагаюцца прэтэндэнт на «Оскар» 2019, дэбют Анастасіі Мерчнічэнкі, трэнер Вольгі Абрамчук, полацкі вальс Вольгі Дашук, лебедзі Галіны Адамовіч, цар гары Андрэя Куцілы. Рэжысёры, нягледзячы на абставіны, захоўваюць сілу духа. Вось літаральна сёння я адкрыў інтэрнэт, даведаўся, што кракаўскі фестываль таксама пераходзіць у фармат онлайн. Дагэтуль яшчэ в Капенгагене дакументальнага кіно фестываль паказалі онлайн. У Чэхіі ўвогуле шэраг фестываляў, шмат якія пераносяцца, якія могуць на восень. І таму «Беларусь Докс» у гэтым сэнсе ён і так быў онлайн, і зараз стаецца онлайн у нейкім трендзе і дае класную магчымасць беларускаму гледачу паглядзець актуальнае беларускае кіно дома. Арганізатары заклікаюць паглядзець фільмы, узяць удзел у іх абмеркаванні і разам абраць прыз глядацкіх сімпатый. Гэткім чынам можна падтрымаць у няпросты час творцаў, якія па-ранейшаму чуйна адгукаюцца на ўсё, што з намі адбываецца. Александра Дорская, Белсат.